Єврорадіо.ФМ. Вітаю всіх слухачів Єврорадіо. В студії для вас працює Зміцер Лукашук. Наші стріми со студії, як звичайно, можна і слухати, і глядіти праз аккаунти Єврорадіо в соціальних сетках Facebook, Одноклассники, ВКонтакте, на каналі YouTube. 24 вересня у культурному хабі ОК-16 у межах вистави Олеся Родима «Міфологема тисячогоддя» відбудеться незвичайне мероприємство – концерт-імпровізація «Етнопарадигма». Експеримент да удзелу у якім арганізатары запрашаюць усіх ахвотных і прафесійных музыкаў любых жанраў і стыляў, і аматараў, і нават проста гасцей гледачоў. Пра тое, што будзе насамрэч адбывацца ў культурным хабе ОК-16, мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі. А гэта мастак-эксперыменталіст Олеся Родим, старшыня арт-суполкі імя Тадеуша Рэйтана, даследчык і гісторык Зміцер Юркевич і спявачка Патрыцыя Свіціна, а таксама басіст, гітарыст, удзельнік этнагурту Патрыцыі Антон. Антон, як прозвішча за? Антон Багазій. Антон Багазій. Такім чынам, да мерапрыемства, якое будзе ў культурным хабе. Спадар Алесь, да вас будзе першае пытанне. Вы такі сур'ёзны чалавек, сур'ёзны мастак. Як вы пагадзіліся на нейкі такі эксперымент у межах вашай выставы? Ну, по-перше, день добрый всем слухачам. Значит, все выставы, якія мы ладзілі са Зміцерам Юшкевічем, это вялікія імпрэзы, называліся яны дахамі. Дахов калі 50 мы зладзілі. І заўсёды на тле маёй выставы гучалі музыкі, разнастайныя, прычым это не залежыць там, у якіх накірунках яны робяць свае пошукі. Потым тэатралы, гурты самых разнастайных таксама накірункаў, потым перформеры. Это все праходзіла на тле вось гэтай выставы. І гэта вось такая парадыгма, мы ее взяли з такого вось цэнтра сучаснага мастацтва маргінальнага, якое знаходзілася ў Берліне, у Тахелесе. Там заўсёды гучала музыка, заўсёды былі мастацкія нейкія выставы, заўсёды былі тэатральныя з'явы. І гэта настолькі, всіх захоплівала, што там за дзень праходзіла каля 1000 чалавек у Тахелесе. Вось дзякуючы такому мастацкаму аздабленню. І вось Зміцер Юркевич, ён мог таксама рабіць такія нейкія імпрэзы, ён мог вельмі захвочваць, калі мы рабілі ў Менску, у палацы мастацтва таксама. Вось ён ладзіў все праграмы. Это выдатна было. Спадар Зміцер, я так зразумеў, што вы асноўны генератар ідэй і вырашаеце, хто будзе аздабляць гэтую выставу. Вось як прыйшла ідэя менавіта ў такім фармаце правесці мерапрыемства падчас выставы спадара Алеся? Вы маеце на ўвазе канцэрт спадарні Патрыцыі. Скажем так, ініцыятыва і заходзіла менавіта ад спадарні Патрыцыі. Вось, і такая папярэдняя канцэпцыя, якая была агучана, вельмі нам спадабалася, то есть она як нельга лепей пасуе пад, скажем так, такі эксперыментальны фармат фестываля «Дах». То есть ён спалучае часам тое, што не могуць спалучыць іншыя фестывалі. То есть сапраўды, як сказал спадар Алесь, у нас есть музычны складнік, тэатральны, перформерны, літаратурны, то есть і паэзія, і музыка, прычым разам часам спалучаюцца, і, безумоўна, усе астатнія віды мастацтва, то есть і выяўленчыя, і абсалютна ўсе. Вось. Таму я думаю, што пра саму імпрэзу лепей, чым спадарня Патрыцыя, ніхто не распавядзе. Вось, адзінае я хацеў бы дадаць, што спадар Алесь сказаў, што ўсяго прайшло каля 50 дахаў. Гэта крыху не так. Дахаў
Вось сённяшні дах, які праходзіць, ён 33-й, але разам з усімі астатнімі культурнымі і гістарычнымі імпрэзамі, якія мы зладзілі за 20 год знаёмства, а вось зараз акурат 20 год спаўняецца, можа нават і болей, чым 50. Вось, ну, вот быццам бы так. Цікава, вот мне про это паговорыць яшчэ, але давайте вот сапраўды. Патрыцыя, вы прыйшлі на выставу, паглядзелі на карціны і вырашылі, гэтыя карціны так добра аздобяць мой цудоўны голас, ці як это было? Просто я бачу непарыўную сувязь такога канцэптуальнага авангарднага мастацтва з фальклорам у сучаснай апрацоўцы, бо фальклор у сучасным выглядзе гэта той самы авангард, толькі ў музыцы. І таксама канцэптуальны, бо канцэпт гэта сам фальклор, аўтэнтычны, на базе якога ўжо ствараецца сучасная музыка. І таму мне прыйшла такая ідэя, што чаму не спалучыць. Спадар Алеся, вот вы згодны з тым, што авангард гэта фальклор? Ну, я згоден абсалютна, калі вось сам носьбіт вось гэтай ідэі, і ён вось так ставіцца, то зразумела, нешта адбудзецца, і адбудзецца нешта цікавае. Таму, зразумела, я, пасколькі эксперыментую ў розных такіх вось накірунках, то есть я прапаную, як і Зміцер Юркевіч прапануе таксама нешта такое зладзіць, значыць, нешта будзе адбывацца. Тым больш, што я ведаю, вось Патрыцыя, яна выбітная наша музыка, і ўсё адбудзецца так, як, відаць, будзе задумана. Патрыцыя, ну хацелася б ўсё ж такі на свае вушы, як кажуць, пачуць, як ўсё ж такі падобны фальклор у вашым сучасным апрацоўцы і выкананні і авангардная творчасць спадара Алеся. Можаце заспяваць што-небудзь? Я прапаную, што я заспяваю крыху пазней, і вы мне дапаможаце. Менавіта я. Усе, хто тут зараз прысутнічае. Я думаю, што і гукарэжысёра гэта таксама тычыцца. Петрович, ты гатовы? Спадар Алесь, вот вы сказалі, што 30, як мінімум, дахаў, 33, а ўсяго мерапрыемстваў сумесна вот са спадаром Змітром вы там больш за 50, але вот мяне той факт, вот ён сказаў, што і гістарычныя нейкія такія вот імпрэзы, а вот што значыцца гістарычныя? Вот калі вы ўсё ж такі на такой авангардыст недзе, там, на сучаснае мастацтва, як яно звязана з гісторыяй? Ну, гісторыя это вельмі так, вельмі шчыльна звязана. А вось, дарэчы, дастаткова сказаць, што спадар Зміцер Юркевіч, ён у нас і навуковец. Это science-art, тое, што ён робіць, спалучэнне. А вось, это вельмі зараз такая плынь, вельмі цікавая. Дарэчы, навук 16 таксама будзе, вось 19-го адкрыццё, так што запрашаю. Вось. І вось тое, што мы ладзілі, напрыклад, у Грушавцы, прысвечанай Тадеушу Рейтану, это самае тое вось знакамітае, вось то спалучэнне з авангарда з тым, што з'яўляецца розныя там аўтэнтычныя нейкія музычныя аздаблення. То есть фактычна вось гэтая сядзіба, мы ее аздаблялі спачатку всеми малюнкамі. Вось мы зрабілі са Зміцерам каля 100 таких ось тычачы жыццярысу Тадеуша Рейтана. Ну, яны хутчэй так нагадваюць з графіці, но это вось тое, што крок за крокам праслежваецца жыццё Тадеуша Рейтана і увогуле вось той подзвіг, які ён зрабіў. А вось, і это у нас было, вось, колькі? Мне падаецца, 4 ці 5 разоў. Вось мы там рабілі, калі весь вось гэты маёнтак мы агучвалі вось гэтымі творамі, і ён тады ўжо гучаў зусім па-іншаму. Это было нешта. І шмат людзей было вось на гэтых святах, яны штогодна праходзіла. Вось зараз мы, правда, у гэтым годзе, паскольку навук 16, вялікая імпрэза, і мы прапусцілі. Но наступны год уже будзе зноў-такі. І это спалучэнне вось этого сучаснага такого мастацтва з тым, што было калісьці, это уже гісторыя такая вялікая, она дает свой плён.
І ми бачили, скільки людей приїжджають на своїх машинах, там пешо йдуть, а це не так близько від Ляховича, 4 кілометри, це треба так пройти їх, ну, хто на машинах, звісно, простіше. Ось, і там все відбувається, і ляховичські ось влади, вони так само долучились до цього. І ось, мені подається, це плен того, що емоційний такий посил, моцний, мастацький, ён надав ось таку ось певну ситуацію, коли ось загучало це ім'я гістаричне. Спадар Зміцер, а ось такі імпрези мастацка-гістарычныя вы паказвалі толькі вот у Беларусі, у маёнтку рэйтанаў, ці таксама за мяжу вывозілі недзе? Ну, хотелось бы сказать, что увогуле упершыню Рэйтан у нашем сумесном таким проекте з'явился в Берлине. И менавіта Берлин лічыцца адпраўной кропкай рэйтаназнаўства, ну, скажем так, нашага. Вось. Там у 2012 годзе, в апошні год існавання берлінскай арцідзібы Тахелес, мы правялі апошні фестываль Дах, ну, апошні для Берліна, які меў назоў «Вайна». Вот. То есть ён был адлюстраваннем тых, ну, трагічных падзей, якія напаткалі вот эту арт-сядзібу, у якой спадар Алесь пражыў амаль 12 год, я крыху меней, то есть каля 7. Вось. І цэнтральнай асобай гэтага даха был Тадэуш Рэйтан. Вось. Уже вярнуўшыся сюды, мы вырашылі, ну, то есть разам са спадаром Алесем стварыць гэты графічны шэраг, прысвечаны яго асобе, і з гэтым графічным шэрагам сапраўды ён на сённяшні момант налічвае каля 100 прац, то есть каля 60 буйнапамерных і некалькі дзесяткаў маленькіх, аб'ехаць тыя ключавыя кропкі, звязаныя з імем Тадэуша Рэйтана. То есть гэта, ну, перш за ўсё Грушаўка, потым Менск, Новаградак, ну, Ляхавічу, безумоўна, планавалі і іншыя гарады аб'ехаць, ну, пакуль ось заняты такімі імпрэзамі, скажем так, у Менску. І зразумела, што ў планах паказаць творчасць нашу сумесную у Польшы, вось, паказаць, што ўсё ж такі Рэйтан у першую чаргу належыць, калі можна так казаць, Беларусі. Вось, і крыху пахістаць тую міфалогію, якая была створана вакол імя у нашай суседняй Польшы. То есть, дзе ён вялікі паляк, і абсалютна не мае ніякага дачынення да Беларусі. Я чаму спытаўся, мне просто цікава, вот за мяжой, ну, хай не Польша, там, от Германії, напрыклад, гістарычны менавіта складнік, насколькі ён цікавы наведвальнікам мерапрыемства? Ну, па-першае, калі меркаваць па Тахелесу, то нямецкай публікі там было не так шмат. То есть, там былі людзі з усяго свету. То есть, як сказал спадар Алесь, то есть, каля, ну, 1000 человек, мне падаецца, гэта, скажем так, значное поменьшение. То есть там люди и шли просто группами по 50-100 человек целыми днями, так вот просто нон-стопом. И тому было вельмі цікаво назирать за публикой из Японии, эти, не ведаю, там из Латинской Америки, якія спыняліся каля інсталяцыі, пытались, что это такое. Вот, потому як, ну, мне падаецца, что такі проект, где спалучана гісторыя і мастацтва, гэта, ну, не такая ўжо, скажем, распаўсюджаная рэч. То есть на Захадзе в основном, ну, скажем так, мастацкі чыннік, ну, как бы ідзе першым. У нас, как бы, ну, у нас, калі гістарычныя выставы, то знайсці там нешта эксперыментальна вельмі цяжка. Вот, то есть это гістарычныя выставы, суворыя, такія, ну, вот, як ладзіць суполка пагоня ці іншыя суполкі. Ну, ось, я думаю, так. Не. Мы перарвемся на невялічкую паузу. Больш падрабязна пра імпрэзу, якая будзе праходзіць 24 верасня у хабе ОК-16, мы пагаворым пасля кароткага выпуску навінаў. Маеш спадарожнікавую талерку, у нас для цябе добрая навіна. Ты можаш слухаць Еўрарадыё 24 гадзіны на суткі. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А. Координаты 4,8 градусов на ўсход, частота 12380 МГц, горизонтальная поляризация, хуткасць плыні 27,5 мегасімвалаў за секунду. Будь на хвалі незалежнай інфармацыі і альтэрнатыўнай музыкі.
Еўрарадыё. Навіны – наша справа. Вітаю, студыя Ольга Міскевіч. Каротка пра асноўныя падзеі. Настаўніцу гомельскай школы нумар 15 Людмілу Чацвяркову аднавілі на працы. Раней жанчыну звольнілі пасля скандальнага выпадку з вучнем, якому яна пагражала. Як даведаўся партал «Моцныя навіны», аднаўленне настаўніцы адбылося дзякуючы ўмяшанню кіраўніка краіны. Пра гэта паведаміў начальнік галоўнага ўправлення адукацыі Гомельскага аблвыканкама Сергей Парошын. Як мы распавядалі, на адным з урокаў у 4 класе жанчына трэсла парты над галавой вучня і крычала: «Я пайду ў турму, а табе» і далей нецэнзурнае слова. Увечары 13 верасня ў школе адбыўся бацькоўскі сход, на якім настаўніца папрасіла прабачэння за свае паводзіны, а яе ўсё адно тады звольнілі. Дэпутатка Алена Анісім атрымала адказ на зварот да прэм'ер-міністра Сергея Румаса о планах па паглыбленні інтэграцыі Беларусі і Расіі. Старшыня ўрада не стаў адказваць на зварот сам, перанакіраваўшы яго міністру эканомікі Дмітрию Крутому. Менавіта Крутой з беларускага боку узначальвае рабочую групу па распрацоўцы прапановаў аб далейшым развіцці інтэграцыі. У сваім запыце Алена Анісім зазначыла, што распрацоўка інтэграцыйных дакументаў за закрытымі дзвярыма стварае напружанасць у беларускім грамадстве, але ва ўрадзе лічаць іначай. Цытую, публікацыя праекта праграмы ў адсутнасці пакета карт супярэчыла б агульнапрынятай у свеце практыцы арганізацыі перамовы, а таксама магла б стварыць глебу для інфармацыйных маніпуляцый і фарміравання ў грамадстве скажоных уяўленняў адносна інтэграцыйнага працэсу. Сказано ў адказе за подпісам Дмітрия Крутога. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання гандлю абавязала крамы прапаноўваць пакупнікам папяровыя пакеты. Сёння дакумент афіцыйна апублікаваны на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале. Ён набывае моц адразу пасля публікацыі. Ольга Міскевіч, служба інфармацыі. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас па-ранейшаму працуе Зміцер Лукашук. І зараз мы працягваем гаворку пра тое, што 24 верасня у культурным хабе ОК-16 у межах выставы Алеся Родзіма «Міфалагема тысячагоддзя» адбудзецца незвычайнае мерапрыемства. Канцэрт «Імправізацыя. Этнапарадыгма». І вот, Патрыцыя, вы паколькі ўсё ж таки ваша прапанова была, каб вы прыйшлі, выступілі, зладзілі свой выступ падчас, у межах гэтай выставы, вы падрыхтавалі нейкую адмысловую спецыяльную праграму? Так, канешне, у нас акрамя таго, што будзе выступ майго этнапраекта, напрыканцы мерапрыемства мы пачнем з таго, што будзе такая невялікая імправізацыя. Мы запрашаем, як вы ўжо казалі, музыкаў розных стыляў, розных жанраў, аматараў, прафесіяналаў, усіх. І на гэтай імправізацыі я буду задаваць народную тэму, і задача музыкаў будзе падтрымаць, імправізаваць на гэтую тэму. Такі шумавы аркестр хочаце стварыць? Шумавы аркестр будуць рабіць якраз гледачы. Пра што я пісала ва ўсіх соцсетках, што у гледачоў будзе магчымасць нам дапамагчы. Будуць самыя розныя шумавыя, скажем, інструменты, але гэта будуць прылады бытавыя. Таму што шумовы аркестр – гэта што? Раней была такая традыцыя, што людзі збіраліся працаваць разам на такую талаку ці на бяседы, і не заўсёды былі музыкі. Не заўсёды былі музыкі, а людзі ўсё роўна неяк хацелі создаць такую атмасферу вясёлую ці падтрымаць неяк спевы. І яны бралі ўсе прылады, усе рэчы, якія проста былі пад рукой. Гралі на пілах, проста бралі рондель, туды кідалі відэльцы, лыжкі і грымелі гэтым. Усё, што заўгодна выкарыстоўвалі. Вось. Вот я бачу, вы тут раздалі нам кожнаму такія бытавыя прылады. Больш за ўсё пашэнціла Антону, у яго бытавая прылада гітара. Не знаю, правда, для чаго ён яшчэ выкарыстоўвае у быце.
можа там прусакоў якіх ганяе. Ну тым не менш, вот у кожнага ёсць інструмент, так што задавайце рэй, як кажуць. Давайте так, мы зараз пачнем, один куплет праспяваем, і вы можете падтрымаць. Як вам хочацца? Можете любыя рытмы просто пастукаць, падтрымайце нас. Добра? Вы не боитесь, что мы вас сбивать будем? Не боюся, мяне нішто не сабе. На сягоння тала кашу, рибу волокла, ай на двори, дай не рано, ай на двори, дай не рано. Толочники не пьют, нам гостинцев не дают, ай на двори, дай не рано, ай на двори, дай не рано. Вы гостинцы даете, песни вымогаете, ай на двори, дай не рано, ай на двори, дай не рано. Наша господара, кудровая голова, ай на двори, дай не рано, ай на двори, дай не рано. Кудрами по трассе нам гостинцев принесе, ай на двори, дай не рано, ай на двори, дай не рано. Господиня Вутыка, ворочайся хутыка, ай на двори, дай не рано, ай на двори, дай не рано. Ставьте кашу на стол, огурчика кинь под стол, ай на двори, дай не рано, ай на двори, дай не рано. Ну, я вот тут назирал краем вока за тым, як хто з наших музыкаў, запрошаных сесійных музыкаў іграе. Скажу вам, спадар Алесь, у вас прападае добры такі перкусіяніст. Ну, відаць. Ці можа не прападае, можа вы яшчэ і Калісьці, музык. да, в Тахілісе якраз я гэтым займаўся. Там мне давалі вось такія ударныя нейкія той самыя, ну, нешта, нагадуючае нешта такое, і так думалі, што я, да, таксама музыка, а там музыкаў шмат, там кожны дзень, там яны хацелі ўсе іграць якраз на тле мае выставы. Ну, чамусьці там все ж таки я папярёк рабіў там нейкія такія самыя ударныя такія рэчы. Но потым, правда, у меня прачысціўся слых, і як быццам потым уже народ как бы успакоіўся, што можа. Спадар Алесь не распавёл пра тое, што ён у сваім юнацтве іграў у рок-гурте «Перпетум мобіле». Патрыцыя, а вы вот як чалавек дасведчаны ў музыцы, ёсць ж такі прыём музычны, калі ў поперак барабаншчык іграе? Ну, з часам здаецца, што ён у поперак грае, але так трэба. Заўсёды так кажуць. Так. Гэта вот що ж таки прафесіянал, які вот такім прыёмам карыстаўся, які не кожнаму яшчэ і пад сілу. Дзякуй вялікі, што падтрымалі. Вось менавіта гэтае будзе адбывацца на выставе, але з нашмат больш цікавымі рознымі рэчамі, і запрашаем усіх паўдзельнічаць. Спадар Алесь, мне просто цікава яшчэ такі момант, вот вы прыехалі, калі вот жылі ў Нямецчыне, у гэтым там, дзе шмат вельмі выстаў, мастакоў, розна, як кажуць, движуха такая творчая, і прыехалі ў Беларусь. Як тут? Вот змянілася за апошнія часы нешта такое, вот мастаку ёсць дзе выставіцца, ёсць нейкая цікавасць да яго, адчуваецца, што вы тут патрэбныя? Ну, па-першае, мастак сам павінен думаць, патрэбен он, не патрэбен, рабіць все, чтобы как бы вот нейкае кола гледачоў ці его там фэнаў все ж таки былі. И, конечно, Менск крышечку ён адрозніваецца ад Берліна, і крышечку так, ну, вельмі даволі зашмат. Таму як Берлін, як губка всех ось так да сябе, ну, магутныя там турыстычныя ось тыя трупы, якія яны ось на Берліне как бы завязваліся.
А Менску пакуль што это трэба как бы раскачаць вось такую сітуацыю, каб Менск стаў бы такой прыцягальнай кропкай. Ну я вось і думаю, што мастацтва яна как раз і павінна згуляць нейкую такую сітуацыю, што і Менск, а я паскольку я вельмі, ну я люблю Менск, я бы інакш бы я бы там уже бы в Берліне нешта бы там знайшоў бы для себя, тым больш што прапаноўвалі застацца. Вось. Ну і думаю, што вось такім чынам нейкім паспрабаваць. Ну это все роўна эксперымент. Эксперимент, проэкспериментаваць. Я заўсёды так вось экспериментую разам з сябрай Зміцерам Юркевічам. Ну і паглядзім, вось, што будзе з часам. Зміцер, а імпрэзы, якія вот ладзілі, я вот, можа, крыху так адыйду ў бок ад мерапрыемства, якое будзе 24 у маёнтку Рэйтанаў, яно дапамагло неяк так прыцягнуць увагу да маёнтка, да яго гісторыі, да яго сучаснага стану? Безумоўна, і да маёнтка, і да самой асобы. Бо калі мы вярнуліся сюды, пра Рэйтана ведала купка мастакоў, і літаральна некалькі, ну скажем так, апантаных гісторый беларускай асобаў. Вось. Але дзякуючы гэтым мастацкім выставам удалося разгойдаць гэты човен цікавасці. То есть мясцовыя ўлады, якія марылі аб тым, каб прадаць сядзібу першаму, хто выкажа зацікаўленасць, адмовіліся. Ну, не за одну базовую хацелі мы набыць і зрабіць там гісторыка-культурны цэнтр. Вось. Але потым мы зразумелі, што сядзібы нацыянальных герояў ці выключных асобаў беларускай гісторыі не павінны быць прыватнай уласнасцю. Яны павінны заставацца ў дзяржаўнай уласнасці, як сядзібы Міцкевіча, Касцюшкі, Ваньковічаў, ну, і іншых нашых выбітных дзеячоў. Вось. І дзякуючы той хвалі, якую мы паднялі, мясцовыя ўлады літаральна праз 2 гады змянілі сваё стаўленне да сядзібы. То есть яны пачалі праводзіць там свае суботнікі раённыя, то есть яны вычысцілі сядзібу значна лепей, чым мы, вось, сваімі сціплымі сіламі. І зараз, ну, кажам, апошнія колькі 3 гады вяліся перамовы аб тым, каб атрымаць еўрапейскі грант на аднаўленне сядзібы. І ось, павінны былі пачацца працы ў мінулым годзе, у гэтым годзе. Но я спадзяюся, што неўзабаве, можа у гэтым яшчэ, а можа у пачатку наступнага пачнуцца працы па аднаўленні сядзібы. То есть, і кажу, што датычыцца самой асобы, то цікавасць да яе, ну, проста неверагодна вырасла. Зараз уже не пачуеш вось так ад людзей на каких-нибудь дыскусіях, што ён польскі герой. Вось, уже ведаюць яго жыццярыс, дзякуючы вось нашым распрацоўкам і выставам, і гістарычным імпрэзам, і публікацыям. Вось. То есть скажу, што Рэйтан выйшаў на магістральны шлях. Застаецца толькі дабіцца таго, каб былі пастаўлены помнікі, з'явіліся памятныя дошкі, выйшлі манаграфіі, ну і ўрэшце рэшт, можа нават і мастацкае кіно, і якая-небудзь тэатральная пастаноўка. Вось. Гэта было б годна, тым больш, што ў наступным годзе ёсць выдатная нагода для гэтага. Вось. Патрыцыя, мы з вами неяк сустракаліся тут у студыі і гаварылі пра тое, што трэба ўсё ж такі фальклор захаваць, і захаваць, можа быць, вот, нават праз тое, як вы гэта робіце, падаючы яго ў сучасным стане, ў сучаснай апрацоўцы. Вот, калі падаваць, вот, выносіць фальклор, нейкія вот такія спевы праз такія жартаўлівыя, можа быць, імправізацыі з публікай, гэта дапаможа цікавасць абудзіць да фальклора у людзей, якія вот прыйдуць паглядзець карціны спадара Алеся, а фальклорам ніколі не цікавіліся, а тут раз такое. Ці ўсё ж такі, якая мэта, вот, такая, кажуць, гіганцкая мэта вот ваша была, паўдзельнічаць вот у гэтым мерапрыемстве? Што вы ставілі сабе на мэце? Вот я зараз паўдзельнічаю разам з Алесем на яго выставе, і палова Мінска захопіцца фальклорам. Справа ў тым, што насамрэч у нас у Мінску
ну, на мой погляд, праходзіць не вельмі шмат такіх сапраўдных цікавых ці крэатыўных, арыгінальных нейкіх мерапрыемстваў. І вось гэтая выстава Алеся Родзіма, і, дарэчы, калі я там першы раз была, праходзіла выстава Зміцера Юркевіча «Каласы пад сярпом тваім». І ну, зараз, наколькі я ведаю, вот частка ці цэлая выстава Змітра далучылася да выставы спадара Алеся, так? Частка. Частка. Вось, і калі такія мерапрыемства спалучаць, я хацела канцэрт-імправізацыю гэтую рабіць крыху пазней у іншым месцы. Гэта была ідэя утвараць гэта, ну, зусім па-іншаму. Але калі я прыйшла на гэтую выставу, убачыла, якая там атмасфера, і ну, тады я зразумела, што калі спалучыць гэта будзе якраз тое самае арыгінальнае такое мерапрыемства, якое можа зацікавіць менчукоў і нават людзей не з Мінска, таму што я ўжо ведаю, што прыедуць людзі і не толькі з Мінска на гэтае. Вось. Я думаю, што людзі прыйдуць, калі яны не захопяцца фальклорам, яны захопяцца авангардам. І наадварот. У любым выпадку выгода. На заканчэнне гэтага мерапрыемства будзе канцэрт у вашым выкананні. Заканчваецца наш эфір. Ну і па традыцыі давайте завершым яго таксама нейкім такім вашым сур'ёзным выкананнем нейкай вот фальклорнай песні. Гэта нечакана. Ну а што? А як вы хацелі? Конечно, нечакана. Вы готовы? Конечно. Конечно, все. Давайте, пачынайце, а Патрыцыя падхопіць. Я просто зараз не вельмі ў голасе, я захварэла пасля выступа і... Вы ж прафесіянал? Ну, давайте. Лёгкая. Давай туман или... Давай туман. Дай мне тональность, пожалуйста. Туман ярами, туман долиною, туман яром, туман долиною. За туманом ничего не видно, за туманом ничего не видно, только ж видно дуба зеленого, только ж видно дуба зеленого. Под тем дубом крыница стояла, под тем дубом крыница стояла. С той крыницы девка ж воду брала, с той крыницы девка же воду брала. Не поспела и сказать и здравствуй, не поспела и сказать и здравствуй. Да спустила ж золото ведерца, да спустила ж золотое ведерца. Дякую вялікі. Песня не цалкам. Цалкам гэтую песню вы зможаце і шмат іншых песен пачуць 24 верасня у культурным хабе ОК-16, дзе пройдзе канцэрт імправізацыя этна-парадыгма у межах выставы Алеся Родзіма «Міфалагема тысячагоддзя». Спадар Алесь, коротка скажыце, чаму павінны абавязкова людзі наведаць гэты канцэрт і вашу выставу?
Ну, по-перше, концерт, конечно, выдатный, выбітныя музыкі, выбітная спевачка, вось Патрыцыя, таму это 100% трэба прийти и послухать. Другое, ну, выстава гэтая, ну, в таким находится месцы, я не знаю, вот, ну, поравнание, вот я ведаю европейский, допустим, центр сучасного мастацтва, здесь настолько великая простора, ну, и причем я звез все працы, ну, амаль что все с Берлина, все они сконцентрованы, и пока что еще 2 дні она будет доўжыцца, так что, калі ласка, я запрашаю поглядеть и зрабіць, просто потом не будет такой магчымасці, а это сапраўды выбітная пляцовка, и нешта вось так вось, тут уже были иностранные, замежные все эти гости, вось яны добра, як быццам бы относятся, и все, так сказать. Дзякуй вялікі, абавязкова наведайце ОК-16 24 верасня. До сустрэчы.